Кніга псальмаў, псальм 34, Давідаў. Калі ўдаваў сябе за змяшанага ў розуме перад Абімелехам і пайшоў, выгнаны ім. Буду дабраслаўляць Господа ўвесь час. Хвала Яго заўсёды ў маіх вуснах. Господам будзе выхваляцца душа мая. Хай чуюць гэта пакорлівыя і хай радуюцца. Узвялічвайце Господа са мною і давайце узнясём імя Яго усе разам. Пачаў я шукаць Господа, і Ён выслухаў мяне, і вырваў Ён мяне з усіх трывог маіх. Зірніце на Яго і прасвятлееце, і твары вашыя не засаромеюцца. Вось убогі усклікнуў, і Господ выслухаў яго. І з усіх бед выратаваў яго. Анёл Господаў абароніць усіх тых навокал, што баяцца Яго, і вырве іх. Пакаштуйце і паглядзіце, які салодкі Господ. Шчасны чалавек, які ўсклаў надзею на Яго. Бойцеся Господа, святыя Яго, бо няма нястачы для тых, што баяцца Яго. Багатыя збяднелі і пачалі галадаць, а вось тыя, што шукалі Господа, не будуць мець нястачы ні ў чым добрым. Хадзіце, сыны, слухайце мяне, навучу я вас пашане ад Бога. Што гэта за чалавек, які хоча жыць, шануе дзень, каб пабачыць добрае. Утрымлівай язык свой ад ліха, і вусны твае хай не гавораць падступна. Адступіся ад ліха і чыні дабро, шукай спакою і імкніся да яго, бо вочы Господа да справядлівых, і вушы яго да просьбаў іх. Але аблічча Господа супраць тых, што чыняць ліха, каб сцерці зямлі і памяць аб іх. Яны, справядлівыя, паклікалі, і Господ выслухаў, і вызваліў іх ад усіх бед іх. Блізкі Господ да тых, што спакутаваны сэрцам, і пакорных духам Ён уратуе. Многа бед у справядлівых, але з усіх іх уратуе іх Господ. Сцеражэ Ён усе косці іх, не зломіцца ні адна з іх. Крывадушнасць знішчыць грэшніка, і тыя, што ўзненавідзелі справядлівага, будуць пакараныя. Господ адкупіць душы паслугачоў сваіх, і не будуць пакараныя ўсе тыя, што пакладаюць і ім надзею.